Калі пачуў я на схіле дзён, як маё імя вітаюць воплескамі ў Капітоліі, не зведу я шчасця. У каруселі буцця, калі ажыццяўляў свае планы, таксама не спазнаў я вялікай радасці. Але аднойчы, калі прачнуўся я здаровым, бадзёрым і ўзнёслым, калі адчуў спелы подых восені і пабачыў поўню, якая знікала ў ранішнім святле, а пасля блукаў у адзіноце ўздоўж берага. Калі я скінуў вопратку, даў нырца і смяяўся да кранання халоднай вады, да ўбачыў узыход сонца. А таксама калі ўзгадаў пра свайго любага сябра, які спяшаўся мне насустрач. О, тады я зведаў шчасце. Бо тады кожны ўздых быў напоўнены асалодай, і ежа здавалася смачнейшай. Бягучы дзень выдатным, а наступны яшчэ лепшы. Потым прыехаў мой сябра, і ад вячорак саступіў месяца ночы. Усё пасціхала, апрача нетаропкіх хваляў, што лашчылі бераг. Я чуў шамаценне вады і пяску. Яны віншавалі мяне, бо той, хто завалодаў маім сэрцам, знаходзіўся побач пад адной коўдрай гэтай халаднаватай ноччу. І ў цішыні восеньскага сутоння яго твар быў павернуты да мяне, а рука абдымала грудзі. Вось той ноччу я быў шчаслівым.